Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Дзяўчынкі і хлопчыкі, віншуем вас з Днём ведаў з 1 верасня. Думаю, что это твое любимое свято, так, Лесик? Одно з любимых. Таму што ты, Лесік, чэмпіён па жаданні вучыцца. Многія дзеткі любяць хадзіць у школу, атрымліваць новыя веды. Это цудоўна. А калі вы не вельмі засумавалі па вучобе, падумайце, што сёння вы сустрэнеце сваіх сяброў, з якімі вы даўно не бачыліся. И сможете рассказать им, где побывали летом. Паслухаць пра іх адпачынак. Паказаць, што за лета вы сталі яшчэ прыгажэйшымі і прадэманстраваць свае новыя сукенкі і прычоскі. Я яшчэ буду вельмі рады сустрэцца са сваёй настаўніцай. Яна заўсёды так цікава праводзіць Дзень ведаў. А я хочу сказаць некалькі слоў тым дзеткам, якія першы раз сядуць сёння за школьныя парты. Покажитеся, колькі вас? Ого! Якая дружная вялікая кампанія! И что ты хотела сказать першаклассникам, Кася? Вы, сябры, не хвалюйцеся. Заняткі гэта зусім не страшна. У классе у вас будзе много деток, з якімі можна будзе пасябраваць. І папрасіць у іх дапамогі, калі у вас нешта не будзе атрымлівацца. Толькі не падчас уроку. Падчас уроку вам будзе дапамагаць настаўнік ці настаўніца. У любым выпадку хвалявацца не трэба, у школе вам спадабаецца. А ведаеце, за што я асабліва люблю свята 1 верасня? Зараз будзе нешта арыгінальнае. Давай, Кася, дзяліся. 1 верасня дзеткі нясуць у школу столькі розных кветак. Я лічу, што Дзень ведаў самае рознакаляровае свята. Сапраўды, Кася, гэта ты добра заўважыла. У нас таксама падрыхтаваны букеты для настаўнікаў. У мяне ружы. А ў мяне вельмі арыгінальны букет. Раскажы, які? Я вам некалькі варыянтаў пакажу, а вы здагадайцеся, які букет выбрала. Давай, показывай, Кася. Вось першы варыянт. Букет у гарбузіку. Прыгожа і зручна. Букет адразу ў вазе. І арыгінальна. Але я думаю, ты б не захацела такую кампазіцыю несці настаўніцы. Не твой стыль. Правильно, не гэты букет я выбрала. Катя, а з якіх яшчэ ты выбірала? Можна падарыць настаўніцы букет з сухафруктаў ці проста з фруктаў. О, добрая ідэя. Калі настаўніца прагаладаецца, яна зможа перакусіць і ісці нікуды не трэба. Толькі я думаю, і гэты ты букет не выбрала, каб дарыць настаўніцы, Кася. Правильно, угадвайце далей. Можна прыдумаць для настаўніцы букет з канцылярскіх тавараў і кветак. Таксама вельмі арыгінальна. У такім стылі можна зрабіць і вянок, каб упрыгожыць клас. Выдатная ідэя. Гэта можна зрабіць разам з аднакласнікамі. Ёсць варыянты букетаў для настаўнікаў хіміі, геаграфіі і матэматыкі. Але ўсё гэта не твае варыянты, мне здаецца, Кася. Правильно, мой варыянт вось гэты. Букет з цукеркамі. Пазнаю ласуху, Кася. І дарэмна ты смяешся, Аліса. Салодкае, калі яго ўжываць не вельмі многа, дапамагае нам думаць і паляпшае настрой. Лесік, ты так казаў? Прыблізна так. Вось няхай настаўніца і правярае нашы сшыткі ў добрым настроі. Кася, гэта выдатная ідэя. Ну, я такая выдатніца. І ў мяне ёсць яшчэ адна ідэя. Уключыць зараз дзеткам цікавы ранішні мультфільм. Уключаю. Мультфільм, сябры. Лесик, а навошта ты газету прынёс? Чытаць збіраешся? Не, падчас добраранка я чытаць не буду. Але хачу вам расказаць, што звычайная газета можа быць незвычайнай і нават карыснай для прыроды. Як такое можа быць? Мы ж з дзеткамі ведаем, што каб зрабіць паперу, на якой друкуюць газету, трэба перапрацаваць дрэва. Менавіта так, паперу вырабляюць з дрэваў. Так што, газеты, здаецца, не карысныя для прыроды? Звычайныя газеты, сапраўды. Але мы зараз пагаворым пра так званую зялёную газету, якую прыдумалі ў Японіі. А чаму яна зялёная? Яе што, друкуюць на зялёнай паперы? Не здагадалася. Пасля таго, як гэтую газету прачытаеш, яе можна пасадзіць у зямлю. Лесік, ты што раіш рабіць? Кідаць паперу на зямлю? Гэта ж смеціць. Звычайную паперу сапраўды кідаць нельга. А зялёная японская газета складаецца з пераапрацаванай паперы, вады і насення травы ці кветак. Вось дык газета насенне.
Таму, калі прачытаеш яе, абавязкова неабходна парваць і кавалачкі пасадзіць у зямлю. Можа, яшчэ і паліць трэба? Менавіта. І потым можна чакаць, калі на месцы, дзе ты пасадзіў кавалачкі паперы, вырастаць кветкі. Але са звычайнай газетай такога не атрымаецца. На жаль. Я б з задавальненнем набыла такую газету. І навіны пачытала б, і кветачкі пасадзіла. Так вырашылі і японцы. Тыраж газеты, калі яна стала зялёнай, павялічыўся да 4 мільёнаў копій за дзень. Гэта калі б кожны жыхар Мінска ад самага маленькага да старэнькага набыў адразу 2 экземпляры такой цудоўнай газеты. Стваральнікі зялёнай газеты правялі ўрокі ў школах і расказалі пра сваё вынаходніцтва. Яно цудоўнае. І дрэвы знішчаць не трэба, і ўсё вакол хутка заквітнее. Мне вельмі падабаецца. Лесік, дзякуй табе за такую цікавую інфармацыю. А зараз я прапаную паглядзець мульцік з нашымі любімымі папяровымі героямі. Паглядзім з задавальненнем. Лесік, а вось давай падкажам нашым гледачам і асабліва адной маёй сяброўцы, як пачаць добра вучыцца, бо час ад часу гэта бывае цяжкавата. А гэтая зяброўка выпадкова не ты, Кася? Ну, а што калі і я? Ну, не ўсім жа так пашанцавала любіць новыя веды больш за новыя сукенкі і пацеркі. Кася, я магу даць табе некалькі самых простых парад. Давай, мы з гледачамі уважліва слухаем. Па-першае, абавязкова трэба скласці правільны рэжым дня. Вам павінна хапаць часу і на заняткі, і на агульні, і на сустрэчы з сябрамі. Папрасіце бацькоў ці старэйшых брацікаў і сястрычак, каб яны з гэтай справай вам дапамаглі. Па-другое, трэба устроіць зручнае месца, дзе вы будзеце займацца. Там павінна быць правільнае асвятленне. І трэба праветрываць свой пакойчык. Абавязкова. А на стале, дзе вы будзеце рабіць урокі, павінен быць парадак. Складана, але можна пастарацца. Калі пачаць з сённяшняга дня і кожны раз класці на месца сшыткі і падручнікі, парадак будзе падтрымліваць прасцей. Можаце выбраць адну ці некалькі цацак, каб яны дапамагалі вам рабіць урокі. Але цацак не павінна быць многа. І лепш выбіраць невялікага памеру, бо інакш вы будзеце гуляць і не вучыцца. І цацкі будуць вам толькі перашкаджаць. Правілы вядомыя і не вельмі складаныя. Галоўная сістэма. А яшчэ я параю рабіць урокі самастойна, але потым паказваць і расказваць бацькам, што вы зрабілі. Ага, так можна і паўтарыць урокі, і пахваліцца, якія цікавыя рэчы вы вывучаеце. Бацькі ж на школьныя веды забыліся. Правільна, Кася. А зараз самае прыемнае. Каб лепш вучыцца, трэба абавязкова глядзець нашу праграму. Тут я згодная, і беларускую мову будзе вывучаць лягчэй. І новымі цікавымі ведамі мы дзелімся кожную раніцу. А яшчэ робім усё па правілах. Павучыліся, адпачылі. Таму пасля карыснай інфармацыі мы абавязкова паказваем цікавы мультфільм. Так што адпачывайце і глядзіце мультфільм. А зараз будзем развітвацца. Час узяць свае букеты, паправіць прычоскі і бегчы на заняткі. У дзень ведаў у школу нельга спазняцца. Яшчэ раз віншуем вас са святам. Жадаем цудоўнага дня і паспяховага навучальнага году. Канікулы скончыліся, а нашы сустрэчы працягваюцца. Чакаем вас кожны будні дзень перад тэлевізарамі. Як заўсёды зранку У нашым добраранку! І напрыканцы спецыяльна ад мяне віншавальны мульцік. Глядзім на заняткі бяжым.